Чарговае самагубства чыноўніка. Манашкі, якія б'юць па твары музыкам, а таксама прапаганда генацыда ад Лукашэнкі і Барыс Маісеў, які хвалюе Азаронка нават пасля сваёй смерці. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва і галоўныя навіны 17 ліпеня. Зноў самагубства чыноўніка. Па інфармацыі Белпол у Мастах здзейсніў самагубства намеснік старшыні райвыканкама Михаил Жук. 51гадовы чыноўнік курыраваў пытанні будаўніцтва ЖКГ, транспарту і сувязі. Адбылося ўсё яшчэ 12 ліпеня. Цела чыноўніка з агнястрэльным раненнем галавы знайшлі на зарослым хмызняком участку. Побач была стрэльба, якая належала загінуламу. Пры гэтым прыкмет гвалтоўнай смерці не знайшлі. У чыноўніка засталіся жонка і двое дзяцей, 27гадовы сын і 13гадовая дачка. Прычына яго ўчынку невядомая. Нагадаем, што ў пачатку ліпеня загінуў міністр транспарту Аўрамцаў. Як паведамляюць нашы крыніцы, гэта таксама было самагубства, але прычыны пакуль невядомыя. А ў Лукашэнкі сёння спатканне з генпракурорам шведам. Галоўнае, чаго Лукашенко хоча ад шведа, гэта ўзмацніць кантроль над сілавікамі і вайскоўцамі. То, что нам надо усиливать контроль за соблюдением законодательства среди военных, это факт. Я уже об этом говорил, что прокуратура несколько отстранилась от силового блока в свое время. Поэтому армия есть армия. А надо видеть, наши погоны носят, начиная от МЧС, МВД, Комитет госбезопасности и так далее. Везде глаз прокурора должен быть. Тут нагадаем, у Беларусі вайсковую пракуратуру ліквідавалі ў 2014 годзе, а паўнамоцтвы перадалі звычайным пракурорам. Цяпер жа швед прапаноўвае яе аднавіць, праўда, у трохі змененым фармаце. Канчатковае рашэнне яшчэ не прынятае. Пытанне будзе абмяркоўвацца. Ну і другое пытанне, якое абмяркоўвалі Лукашенко і швед, гэта іх улюбёная тэма – генацыд беларускага народа. Лукашенко заявіў, што генацыду патрэбная прапаганда сярод моладзі. Пагаварылі і пра праблемы ў сельскай гаспадарцы. Па выніках швед выйшаў да прэсы і заявіў: расслабляцца рана, праблем хапае. Маўляў, на той жа меліярацыі крадуць грошы. Так што хутка пройдуць паказальныя суды над сваімі жа. Еще очень много недостатков, бесхозяйственности, преступных проявлений. Доложено также о выявленных фактах нарушения закона при осуществлении мелиорации. На сегодняшний день уже возбуждено 14 уголовных дел. Установлено, что практически во всех регионах воруют деньги на сумму не менее 800 тысяч рублей. Это по данным предварительного расследования. У Віцебску прайшоў фестываль «Славянскі базар». Ну і не абышлося без крынжу. Проста ў цэнтры горада манашкі Свята-Елісаветінскага манастыра ледзь не пабіліся з музыкамі. Выступ барабаншчыкаў праходзіў перад манастырскімі гандлёвымі намётамі каля Віцебскага Успенскага сабора, што вельмі абурыла манашак. Яны пачалі крычаць музыкам: «Пайшлі адсюль прэч», штурхаць іх, а аднаму з музыкаў манашка і ўвогуле заляпіла па твары. Прычыны такой агрэсіі не вельмі зразумелыя. Сёння журналісты Белсата дазваніліся ў манастыр, а там патлумачылі так: манашкі спалохаліся, што можа пачацца цісканіна, як калісьці на нямізе. Вось і папрасілі людзей разысціся. Але падобна, што абурыла манастырскіх сясцёр хутчэй тое, што натоўп закрыў доступ да іх гандлёвых кропак. Тым больш, што пляцоўка, дзе выступалі барабаншчыкі, афіцыйна дазволеная. Падобныя канцэрты там ладзяцца ўжо не першы год. Нагадаем, што манашкі Свята-Елісаветінскага манастыра трапляюць у скандал ужо не першы раз. Раней у манастыры адмаўлялі перасцярогі падчас каранавіруса, пра што там адбылася сапраўдная эпідэмія і манастыр нават закрываўся на каранцін. Таксама Свята-Елісаветінскі манастыр адкрыта займаецца зборам сродкаў для патрэбаў расійскіх вайскоўцаў, якія вядуць захопніцкую вайну ва ўкраіне. А расійскі спявак Аляксандр Сяроў, які прыехаў выступаць на базары, моцна абурыўся, што ў Віцебску яго павіталі на ўкраінскай мове. На самай справе з ім гаварылі на беларускай, але расійскі спявак проста не ведае розніцы. Калі яму патлумачылі, што адбываецца, Сяроў збянтэжыўся і паспяшаўся з'ехаць.
Толькі лукашэнкаўскія прапагандысты скончылі абурацца вяртаннем у Беларусь мамы Рамана Пратасевіча, як у іх зноў падгарэла адно месца. У Магілёве ў нядзелю адкрылі мемарыяльную шыльду расійскаму спеваку Барысу Маісееву. Ён, нагадаем, ураджэнец Магілёва. Цяпер памяць аб ім ушанавалі на доме, дзе спявак правёў 14 гадоў. Ад гэтага пачаўся стоган у каналах праўладных тэлевядучых і блогераў. Маўляў, як жа так? А Заронак наракае, што мемарыяльную шыльду ў гонар Маісеева павесілі, а ў гонар забітага зэльцарам КДБшніка не павесілі. Шпакоўскі ківае на традыцыйныя каштоўнасці, якія цяпер прапісаныя ў пераробленай канстытуцыі. Дадае перцу да ўсяго гэтага яшчэ адзін момант. 69-гадовы Маісеев памёр зусім нядаўна, у мінулым верасні, а ў Беларусі існуюць пэўныя правілы датычна устаноўкі мемарыяльных дошак. Каб такую шыльду павесіць, мусіць прайсці 5 гадоў ці больш пасля смерці чалавека. Тут жа не прайшло і года, а шыльда ўжо з'явілася. Вось такія парадкі. Новы удар па Крымскім мосце. Сёння ўначы адбыліся 2 выбухі. Паведамляюць пра разбурэнне як мінімум аднаго пралёту. Яшчэ адзін зрушыўся з апоры. Выглядае мост цяпер вось так. Пацярпела толькі аўтамабільная частка моста. Чыгуначны рух працягваецца. Не абышлося і без ахвяраў. Загінула сямейная пара. Іх дачка знаходзіцца ў рэанімацыі. У момант выбуху сям'я ехала па мосце на аўтамабілі. Расійскія ваенкары пішуць пра удар марскімі дронамі. Гэта пацвярджаюць і ўкраінскія медыа. Падрыў моста называюць сумеснай аперацыяй СБУ і ваенна-марскіх сілаў Украіны. Афіцыйны Кіеў не дае каментароў. Спікер украінскай разведкі Юсов заявіў, цытата: «Можна толькі працытаваць словы кіраўніка разведкі Кірылы Буданова пра тое, што Крымскі мост – канструкцыя лішняя». 15 ліпеня ў Беларусь прыбыла буйная калона наймітаў ПВК Вагнера. Як паведамляе беларускі гаюн, у калоне самамейней 60 аўтамабіляў, сярод якіх пікапы, буйныя фуры, буханкі і мінімум 3 аўтобусы для перавозкі людзей. Калону суправаджае беларуская ДАІ. Рухаліся вагнераўцы ў бок Асіповічаў, дзе знаходзіцца спецыяльна пабудаваны для іх намётавы лагер. Мінабароны хвалілася, што вагнераўцы ўжо пачалі навучанне беларускіх вайскоўцаў на палігонах, але расійскія дэпутаты заяўляюць іншыя мэты знаходжання наймітаў у Беларусі. Кіраўнік камітэта расійскай дзярждуме па абароне Картаполаў заявіў: «Вагнераўцы пры патрэбе будуць ударным кулаком для захопу Сувалкаўскага калідору. Гэта 70-кіламетровы адрэзак тэрыторыі паміж Беларусю і Калінінградскай вобласцю Расіі, які знаходзіцца на польска-літоўскай мяжы. Яго захоп можа цалкам перакрыць сухапутны доступ да краін Балтыі з боку астатняй Еўропы і саюзнікаў па НАТО». Малаверагодна, што Картаполаў кажа праўду. Хутчэй за ўсё, ён проста хоча папалохаць апанентаў. Але ж у сённяшнія часы канчаткова выключаць нельга нават самыя дзікія версіі. За чырвона-зялёныя сцягі маці дапамагла пасадзіць свайго роднага сына. Расказваем. У судзе Барысаўскага раёна разглядалася крымінальная справа электраманцёра Міхаіла Анціпава, якога абвінавацілі ў зняwaзе дзяржаўнай сімволікі. Гаворачы чалавечай мовай, мужчына знішчыў 4 дзяржаўныя чырвона-зялёныя сцягі. У справе ёсць незвычайная акалічнасць. У міліцыю пра пашкоджанне сцягоў паведаміла маці Анціпава. Яна запатрабавала ад сына звярнуцца ў міліцыю, а сама паведаміла пра тое, што адбылося участковаму інспектару. Таксама маці выступіла і сведкай на судзе над сынам. У выніку Міхаіла Анціпава пакаралі 1,5 гадамі калоніі. Цікавая гісторыя з Мінска. У кавярню прыйшла мама з 10-гадовым сынам. На слізкай падлозе малы упаў і атрымаў траўму галавы. Давялося нават выклікаць хуткую і весці дзіця ў бальніцу. Крымінальную справу заводзіць адмовіліся, але бацькі папрасілі гаспадароў кавярні кампенсаваць ім выдаткі на лячэнне і рэабілітацыю сына. Тыя адмовіліся. Тады бацькі малога падалі на кавярню грамадзянскі пазоў у суд і перамаглі. Суд прыняў рашэнне, што дзіця сапраўды не упала само сабою, а паслізнулася праз мокрую падлогу. Значыць, віна ў здарэнні ляжыць на кавярні. Праўда, кампенсацыю бацькам малога прысудзілі меншую, чым тыя разлічвалі. З кавярні яны хацелі спагнаць амаль 24 000 рублёў, але суд пастанавіў ім выплаціць трошкі больш за 9 000.
У Мінску маладая жанчына заснула на карнізе 24-павярховага жылога дома. Здарэнне адбылося ў доме на вуліцы Левіна. Гэта комплекс Мінск-Свет. Ратавальнікі разгарнулі на зямлі куб жыцця на выпадак падзення жанчыны, а адзін з іх, зайшоўшы на балкон побач, дапамагаў ёй забрацца назад у пакой. Чаму жанчына апынулася ў такой небяспечнай сітуацыі, не ўдакладняецца, але зараз яе жыццю нічога не пагражае. А ў Рэчыцкім раёне ледзь не згарэлі двое мужчын. Яны адпачывалі каля аграгарадка Заспа. Сярод ночы адзін з рыбакоў пачуў дзіўныя гукі і ўбачыў машыну, якая палае, а ў ёй спакойна спяць двое мужчын. Іх удалося выцягнуць і патушыць, прычым адзін з мужчын ужо пачаў гарэць. Пацярпелага самастойна адвезлі ў бальніцу. Тым часам машына згарэла дашчэнту. Адпачылі з агеньчыкам. Сцягі, танцы, спевы. Здагадайцеся, што адбываецца на гэтым відэа. Мы молодые, надежда страны, традициям крепко всегда верны. Мы молодые, одна семья. Это ты, это я. Правільны адказ вельмі нечаканы. Вось так БРСМ урачыста адкрывае прыпынак грамадскага транспарту ў Віцебску. Цяпер БРСМаўцы абяцаюць штогод ладзіць такія пляскі падчас славянскага базару. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.